За карфійскімі ўзгоркамі ляжыць Унай, горад лютняў і танцаў, пра які людзі шэпчуць і кажуць, што ён адначасова цудоўны і жахлівы. Туды я пайшоў бы, калі б быў дастаткова сталы, каб знайсці дарогу, і туды ты павінен пайсці, калі хочаш спяваць і каб людзі слухалі цябе. Пойдзем з горада Телот і адправімся разам у пагоркі вясны. Ты пакажаш мне шляхі падарожжаў, я буду слухаць твае песні ўвечары, калі зорка адна за адной прыносяць мары ў розум людзей. І, магчыма, Унай, горад лютняў і танцаў, гэта і ёсць тая цудоўная айра, якую ты шукаеш.